Езуса народжаного прывітаем мы. Пойдзем разам да стаенкі, прынясём дары. Дружна ўсе радасна аддаём мы паклон, аддаём мы паклон Пану нашаму. Дружна ўсе радасна аддаём мы паклон, аддаём мы паклон Пану нашаму. Золата яму падорым і хвалу ўзнясём. Бог і чалавек у яслях спіць каля жывёл. Дружна ўсе радасна аддаём мы паклон Пану нашаму. Дружна ўсе радасна аддаём мы паклон Пану нашаму. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Трэцяя нядзеля звычайная. У касцёле ад 4 гадоў гэта ўжо лічыцца нядзеля, альбо нават тыдзень Слова Божага. Прыходзім, каб прыняць гэтае Слова Божае, бо дзякуючы Слову Божаму зямля была створаная, дзякуючы гэтаму самому Слову Божаму зямля была адноўлена папраз прыйсце Езуса Хрыста, муку смерці з мёртвых паўстання. Дзякуючы гэтаму самому Слову Божаму кожны дзень на алтарах ва ўсіх святынях свету прыходзіць сам Езус Хрыстус у постаці хлеба і віна. І дзякуючы гэтаму Слову Божаму усе нашыя справы, памкненні набіраюць сэнсу. Просім падчас сённяшняй святой імшы, каб мы ўмелі прыняць гэтае Божае Слова і каб, можа, дало яно нам надзею на радасць жыцця вечнага, да якога мы ўсе пакліканыя. Гэтую святую імшу справую за Валянціну, 32 гады па смерці, а таксама за ўсіх родных, просячы радасці жыцця вечнага у валадарстве нябесным. Перапросім за нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем. Славім Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Уладару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Усемагутны вечны Божа, кіруй нашым жыццём паводле Тваёй волі, каб мы ў імя Твайго ўмілаванага Сына былі шчодрымі на добрыя ўчынкі. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Нееміі. У тыя дні прынёс святар Эздра кнігу Майсеевага закону ў першы дзень сёмага месяца на сход мужчын і жанчын, і ўсіх, хто мог разумець. І чытаў яго на плошчы, што перад Воднаю брамай, ад світання да сярэдзіны дня перад мужчынамі і жанчынамі, і тымі, хто мог разумець. І вушы яго ўсяго народа былі ўважлівыя да кнігі закону. Стаяў жа кніжнік Эздра на зробленым драўляным узвышэнні. І разгарнуў Эздра кнігу перад вачыма ўсяго народа, і стаяў ён вышэй за народ. І калі разгарнуў яе, увесь народ устаў. Благаславіў Эздра вялікага Пана Бога, а ўвесь народ адказаў: «Амен, амен», падымаючы рукі свае. І кланяліся і падалі на калені тварам на зямлю перад Панам. І чыталі кнігу закона Божага выразна, і тлумачылі, і раскрывалі сэнс, і рабілі зразумелым тое, што чыталася. Тады намеснік Неемія і Эздра, кніжнік і святар, і левіты, якія вучылі народ, сказалі ўсяму народу: «Дзень гэты святы для Пана Бога нашага. Не смуткуйце і не плачце», бо ўвесь народ плакаў, слухаючы словы закону. І сказаў ім Неемія: «Ідзіце, ешце тлустае і піце салодкае, і пасылайце часткі тым, хто не прыгатаваў сабе, таму што святы гэты дзень для Пана нашага. І не смуткуйце, бо радасць Пана — гэта моц вашая». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Словы Твае, Пане, даюць жыццё вечнае. Словы Твае, Пане, даюць жыццё вечнае. Закон Пана дасканалы, умацоўвае душу. Сведчанне Пана вернае, яно дае мудрасць простым. Словы Твае, Пане, даюць жыццё вечнае. Загады Пана справядлівыя і радуюць сэрца. Наказ Пана ясны, прасвятляе вочы. Словы Твае, Пане, даюць жыццё вечнае. Боязь Божая беззаганная і вечна трывае. Прысуды Пана праўдзівыя і ўсе справядлівыя. Словы Твае, Пане, даюць жыццё вечнае. Няхай словы маіх вуснаў і думкі майго сэрца будуць даспадобы Табе, Пане, мая скала і мой адкупіцель. Словы Твае, Пане, даюць жыццё вечнае. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, як цела адно мае шмат частак, якія, хоць і шмат, складаюць адно цела, так і Хрыстус, бо ўсе мы адным духам ахрышчаныя ў адно цела, юдэі ці грэкі, нявольнікі ці свабодныя, і ўсе напоены адным духам. Цела – гэта не адна частка, але шмат. Калі скажа нага: «Я не рука, таму не належу да цела», то ці ж яна не належыць да цела? Калі скажа вуха: «Я не вока, таму не належу да цела», то ці ж яно не належыць да цела? Калі ўсё цела – гэта вока, то ж дзе слых? Калі ўсё слых, то дзе нюх? Цяпер жа Бог змясціў часткі, кожную паасобку ў целе, як захацеў, а калі б усе былі на адной часткай, то дзе цела? Цяпер жа частак шмат, але цела адно. Не можа вока сказаць руцэ: «Ты мне не патрэбна», ці таксама галава нагам: «Вы мне не патрэбныя». Але ж часткі цела, якія здаюцца найслабейшымі, нашмат больш патрэбныя. Тыя ж, якія нам здаюцца больш небяспечнымі ў целе, мы больш ушаноўваем. І нашы непрыстойныя маюць больш прыстойны выгляд, бо нашым прыстойным гэта не трэба. Але Бог сфармаваў цела, даючы ніжэйшым большую пашану, каб не было падзелу ў целе, але каб усе часткі пупіліся адно аб адной. Таму, калі церпіць адна частка, церпяць з ёй усе часткі. Калі праслаўляецца адна частка, з ёй радуюцца ўсе часткі. Вы ж цела Хрыстовае, а паасобку часткі. Адных Бог паставіў у Касцёле найперш апосталамі, другіх прарокамі, трэціх настаўнікамі, потым даў моц, потым дары аздараўлення, дапамогі, кіравання, розныя мовы. Ці ўсе апосталы, ці ўсе прарокі, ці ўсе настаўнікі, ці ўсе цудатворцы, ці ўсе маюць дар аздараўлення, ці ўсе гавораць мовамі, ці ўсё тлумачаць. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну убогім, паслаў мяне абвяшчаць вызваленне палонным. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Пачатак святога Евангелля паводле Лукі. Слава Табе. Паколькі многія браліся скласці апавяданне пра падзеі, якія адбыліся сярод нас, як перадалі нам тыя, хто ад пачатку быў відавочным і слугою слова, вырашыў і я дакладна прайсціся па ўсім ад пачатку і апісаць табе па парадку, найшаноўнейшы Тэафіле, каб ты пазнаў праўдзівасць таго, чаму ты быў навучаны. У той час Езус вярнуўся ў моцы Духа ў Галілею, і разышлася чутка пра яго па ўсёй ваколіцы. Ён навучаў ва ўсіх сінагогах, і ўсе яго славілі. І прыйшоў ён у Назарет, дзе быў выхаваны, і ўвайшоў паводле свайго звычаю ў дзень суботні ў сінагогу і устаў, каб чытаць. Яму падалі кнігу прарока Ісаі. Ён, разгарнуўшы кнігу, трапіў на месца, дзе было напісана: «Дух Пана на мне, бо Ён намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну убогім. Паслаў мяне абвяшчаць вызваленне палонным і сляпым вяртаць зрок, каб выпусціць спакутлівых на свабоду, каб асвяціць год ласкі Пана». Закрыўшы кнігу, ён аддаў яе слузе і сеў, а вочы ўсіх у сінагозе былі скіраваныя на яго. І ён пачаў гаварыць ім: «Сёння споўнілася гэтае слова Пісання, якія вы чулі». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Браты і сёстры, сёння пра два ўваходы мы прачыталі ў дзень успаміну Слова Божага. Першае чытанне з кнігі Наэміі. Каб яго лепей зразумець, пра што тут така аўтар кнігі гаворыць, што тут така прыняў святар Эздра кнігу Майсея закона у першы дзень сёмага месяца і пачалі чытаць. Вернемся трошкі некалькі раздзелаў назад. Год 587 перад нараджэннем Хрыста. Што адбываецца? Адбываецца вялікі пагром народа жыдоўскага. Так што жыды разбітыя дашчэнтна, Ерузалем знішчана, святыня, якую распачалі будаваць, таксама была знішчана. Для жыдаў святыня, якая была знішчана, вялікая трагедія. І чытаем, што народ жыдоўскі, які там асталося, іх не шмат асталося, уцякае альбо ідзе ў паломніцтва на Вавілон, да караля Навуходоносора, які кіруе там. Як гаворыць Святое Пісанне, ідзе 20 тысяч жыдоў. Не маленькая частка, вельмі маленькая частка астаецца ў Ерузалеме. Гэтыя 20 тысяч жыдоў жывуць у Вавілоне праз 50 гадоў. Мала таго, што яны знаходзяцца ў паломніцтве, то яны яшчэ, браты і сёстры, там вельмі добра жывуць, ажыліся. Ім яшчэ паводзіцца лепей, чым у Ерузалеме. Мяняецца ў гэтым часе кароль, наступае Цырус. І гаворыць жыдам: «Пошли, — говорит, — сюда вон». А жыды гавораць: «Мы не пойдем вон, нам тут добра. Мы уже 50 гадоў жывем, мы уже маем свой дабытак, нам тут так добра, нам тут паводзіцца. Мы позакладывали якісь там фабрики и так далее. Мы тут хороший бизнес ведем. Куды мы отсюда пойдем?» І якаясь частка, невялікая частка гэтых жыдоў вяртаецца обратно пасля 50 гадоў у Ерузалем. Калі вяртаецца ў Ерузалем, што ёсць у Ерузалеме? Ну нічога няма. Муры і сценкі Ерузалем, якія акружалі, якія былі абаронныя, знішчаныя. Святыня, у якіх маліліся жыды, таксама знішчаная. Першае, што робяць, калі яны вяртаюцца, ставяць алтар у месцы, дзе была пабудавана святыня. І складаюць Пану падзяку. Але ёсць яшчэ другая група людзей, жыдоў, якія ў гэтым Ерузалем жылі, у гэтых развалінах. Калі вяртаюцца сапраўдныя мяшканцы, то ім гэта не падабаецца. Чаму? Бо яны ўжо іх зямлю асвоілі. Дабытак іх асвоілі. А трэба будзе аддаць з павротам, бо ж іх то іхняе. шмат не падабаецца, і шмат начинает нервоваться, крутиться, свариться, можно сказать. Тады паўстае пророк Эздра, які адкрывае кнігу, будуюць для яго таксама, ставяць дзеравяны абеліск, у нас тут такі, амбона дзеравяная, высока заходзіць на гэту амбону і начинае, як сёння мы пачулі, была пададзеная кніга, кніга закону, czyli кніга закону Святого Писания, якую начинае чытаць. І глядзім на рэакцыю жыдоў, якія там ёсць. Як яны на яе рэагуюць, калі была пададзена кніга, усе, і калі яна чыталася, мы прачыталі, што ўсе заліваліся слёзамі і плакалі. Па-другое, што таксама, калі было чытанне, адкрылі потом гэтую кнігу, то ўсе упали на калені і аддалі хвалу Пану у той момант, калі будзе Эздра благословить Пана Бога і праслаўляць Яго. Так што дам такі паклон, што датронуцца да зямлі галавой. Чаму? Бо прыпомняць, што ім предназначена і што гэтая зямля іхняя. Што дзякуючы гэтаму Слову Божаму, якому зямля была створана, Бог обратно ім вяртае. Калі мы пачуем, кнігу закона чыталі ад раніцы аж да обеда. Вы сёння маеце якісь планы? Ну, то сёння будзе казанне да 14. Хто ж тебе сказаў як? Ксёндз будзе, у нас там выезд якийсь. Ксёндз, дай ты спокой, 5 минут і хватить, і ми до хати, ти довольний, і ми довольні. І пан Бог таксама задоволений. Ну, не, ну, а чи усе читали? Як яны слухали Слово Божие? Вы сидите, приємно сидеть, не? Седзячы, Слово Божие слухати. Можем його слухати, а можем його критикувати. А, то так і не поступили, а так не. Нога за ногу, не еще во вторую руку бокал пива, и сидеть можно разважать и критиковать что-то. Там все стояли, постава незвычайная, стояли гэтыя 4 гадзіны на ногах и слухали Слово Божие, и слухали со слезами. Маем у сённяшнім чытанні народ, які вяртаецца і з великай ахвотай у гэтым нешчасці, што ім дапамагае? Толькі і выключна Слово Божие. Яно іх падтрымлівае. Перажываем тыдзень Божага Слова. Паглядзім на сённяшнюю Евангелію. На пачатак прачыталі, што Езус Христос хадзіў па сінагогах усіх, у всех местах быў. Везде яго праслаўлялі, прымалі, слухалі з вялікай ахвотай. Але сёння прачыталі таксама, што Езус прыйшоў у месца, у Назарет, дзе нарадзіўся. Усе яго зналі. Каб хто-нибудь з вашых родных не ведаў. Брат, унук, сестра стали только и говорили проповедь. Цікава, як вы слухали. А, што он скажа? Мы яго знаем. Таксама і там Езуса Христа дакладна так патрактавалі. Мы яго знаем. Што ён нам новага можа сказаць? Мы ж знаем яго бацькоў, братоў двоюродных, сестер и так далее, и так далее. Всех мы знаем. Что они нам могут сказать? Что они нам может сказать своим жыццём? Что они нам может представить? Браты і сёстры, тут таксама ёсць адчынена Слово Божие. Што гэта Слово Божие робіць? Чи даводзіць да слёз з падзякі Пану Богу і прыпамінае, навошта Святое Писание было написано і уложено. Бо словы, якія Езус Христос чытае, з'яўляюцца пророцкія словы. З кнігі Ісая, пророка незвычайнага. Забылі о сваём пакліканні, о сваёй тажсамасці, да чаго чалавек пакліканы. І чым ёсць Слово Божие. Навошта яно было дадзена Панам Богам, не каб дабіць чалавека, але каб падтрымаць нас, каб даць нам надзею незвычайную на жыццё вечнае. Мы вельмі часта гэтае Слово Божие, можа, і не разумеем, а нам бы хацелася зразумець. Але мы, браты і сёстры, гэта як калі будзем з раніцы рабіць сабе бутерброд. Достанем кусок хлеба, то трэба было бы зразумець на пачатак, як ён быў зроблены, паддаць яго фізічнай, хімічнай праверцы, каб даведацца, чи якая там мука, чи ён па тэхналогіі зроблены, чи не па тэхналогіі, чи чагосьці зашмат, Чагосьці можа замала, чым будзе храніцца доўга ці мала, пока мы гэта будзем разважаць, то і з голаду памрэм. Але мы бярэм і ядзім. Нам можна было б пазнаць яго, але мы спажываем, бо гэта мае паслужыць, каб мы не памерлі з голоду. І таксама са Словам Божым. Яно нам пададзена, як там народу у першым чытанні Неэміі, што мы прачыталі. Было пададзена, і яны слухаліся. Яны яго не разумелі. Але 4 гадзіны чытання Божага Слова. Мы часамі адзін сказ прачытаем і раздумваем цэлы 3 дні ходзім. А тут 4 гадзіны Божага Слова. І народ слухае з слёзамі ў вачах. І дзякуе Пану Богу за тое. Чаму? Бо ведае, што не абавязкова, што я сёння яго зразумею, але яно, да як гэты хлеб, ён служыць мне, каб я не памёр, каб я трываў. І гэтым ёсць Слова Божае. Нам не абавязкова яго разумець сёння, але прыйдзе момант, што яно нам паслужыць, каб мы не памерлі на жыццё вечнае, каб мы не памерлі для неба, але каб мы жылі для гэтага неба. Гэта Слово Божае ёсць гэтым пасілкам, якое нас умацоўвае у нашым імкненні, каб мы паставілі кожны крок у нашым жыцці, кожны шаг, які мы зробім у напрамку Пана Бога. Сёння чытаем, што сапраўды прынеслі гэтую кнігу і падалі, і ўсе аддалі паклон. Аддалі паклон і адказалі: «Амен, Амен». І паднялі свае рукі, праслаўляючы Пана Бога, і кланяліся, і кленкалі, і білі галавой у землю, дзякуючы Богу за тое, што ім прыпомніў, для чаго яны пакліканы, на што яны былі створаны. І маем сёння і сённяшнюю Евангелію, дзе Ісус Христос таксама прыходзіць. Народ вяртаецца да сваю абшчызну, на сваю зямлю, на сваю родзіну. І Ісус Христос вяртаецца на сваю родзіну. Два розныя напрамкі. Рэакцыі народу і рэакцыі другога народу, да якога Слова Божае вяртаецца. Дзе яно было, для каго яно было дадзена. Мы вельмі думаем, што гэта Слово Божае, яно ўжо якосьці не мае смаку, яно ўжо дзесьці напісана ў Старым Запавеце, яно не для нас. Але яно тым болей для нас, бо яно вяртаецца падчас кожнай святой імшы, каб нас узмацніць, каб нам даць надзею, каб прыпомніць, для чаго мы ўсе пакліканы. Не ведаю, ці ведаеце, калі будзем глядзець на жыццё Езуса Хрыста, адзін з матэматыкаў, вельмі знаных, пралічыў, разважаючы над Божым Словам, што на Езусе Хрысце споўнілася 300 пророцтв са Святога Пісання Старага Запавету. Представляете себе 300? І ён аблічыў на матэматычнай формуле, што гэта 10 у 17, у коэффициенте на 17. Это бы означало, что это было бы около миллиардов 100, как выканалася тое, што на Езусе Хрысце. І сказал, падаў такі прыклад: каб нашу Беларусь, зямлю беларускую, заслаць монетами золотыми, более-менее на 20 сантиметров, и туда кинуть одну монету золотую, позначенную рыской якоюсь, и комусь дать завязать глаза в очи, и каб ён гэтую монету выцянуў, гэта немагчыма. Одну. А Езус Хрыстос гэта зрабіў у 300 разоў больше. Czyli весь запавет. І гэтыя словы: «Дух Пана на мне, бо Ён намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну убогім, паслаў мяне абвяшчаць вызваленне палонным». Ужо ў сённяшнім урыўку мы чуем самыя Божыя ці прапаведы адносна Езуса Хрыста, адносна Яго прыйсця. Та чым есть Слова Божае, якое заахвочвае, каб, можа, калі вернецеся, і на гэтым тыдні абавязкова, кладу на вашым сумленні, не толькі яго дастаць тады, калі я прыходжу, і добры ксёндз зачыніць, прачытае, і ўсё зачынім, і зноў будзе ляжаць яно до следующего года дзесьці там на полцы. Але каб мы хацелі адчыніць Божае Слово. Чаму? Бо народ выбраны толькі ў Божым Слове знайшоў, прыпомніў, навошта ён пакліканы. І мы вельмі часта губімся ў жыцці. Нас, можа, не разумеюць нашыя блізкія, бо нам цяжка было бы да іх прамаўляць. Але Слова Божае. Яно вельмі острае, як напіша у пасланні да габрэяў аўтар. Так што аддзяляе ад касці шпік, які ёсць. Это вядома. Каждый лекарь знае, што гэта аперацыя вельмі сложная і цяжкая. Просім, каб і мы ў нашым жыцці умелі прыняць гэтае Божае Слово. Каб мы таксама, калі, можа, вернемся да хаты, адчынім дзе-небудзь урывак, можа, яго не зразумеем, але ён нам сёння не патрэбны, ён калісьці нас узмоцніць. У Святом Пісанні можна знайсці адказы на ўсе пытанні. Толькі чы я хачу знайсці адказ на сваё пытанне жыццёвае, якое мяне турбуе? Браты і сёстры, прыходзячы на якуюсьці вячэру, на абед, які вы запрошаныя, можа, урачысты якісь вяселля, чы вы перад гэтым вяселлем наядаецеся шмат? Ну не, кожны яшчэ пасціцца, каб якісьці спосаб, ну, скарыстаць з тых дабродзейств, якія будуць дзесьці на вяселлі. Мы ж не будзем, чы мы што, ідучы, ядзім, невядома. Я, напрыклад, навучаны так, што я ніколі, як з'ем даже маленькую цукерачку, то я ўжо нічога не з'ем больш пасля маленькай цукерачкі, нікога обеда, нічога, бо мне гэта не будзе смакаваць. Мы часамі насыцаемся другімі рэчамі, якімі нам свет дае. А потом чытаем Божае Слово, і нам штосьці яно не смакуе. Не мае смаку. Бо мы не маем голаду Слова Божага. Бо мы не шукаем адказаў, мы шукаем адказаў у чымсьці другім, тое, што заспакоіць нашыя пачуцці, што дзесьці накорміць нас чымсьці такім гнілым. Яно можа прыгожа глядзіцца, але мы з'ядзім і потом ведаем, што нам жыццё, можа, рве нас і ташніць ад гэтага. А Пан Бог хоча нас накарміць чымсьці вельмі добрым, каб мы мелі сабе прагу чытання Слова Божага, асабліва ў гэтым тыдні, браты і сёстры. Прыпомніце гэтыя словы і, можа, адчыніце, можа, сёння, можа, заўтра, а можа, кожны дзень з гэтых 7 дней, бо тыдзень Божага Слова, каб гэтае Божае Слово сапраўды, ну, прынясло нам карысць. Та як гэта як бутерброд. Мы не знаем, што ядзім, не знаем, які спосаб гэта там, как усё зроблена было, але нам смакуе. Таксама гэта Слово Божае, якое мы будзем чытаць, нам смакавала на жыццё вечнае. Амэн. Адзінага Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага Адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Разам з Езусам Хрыстом, які паклікаў нас да жыцця ў сваім Касцёле, узнясём да Бога нашыя супольныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб ён верна следаваў вучэнню, якое перадалі яму апосталы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, Каб яго ініцыятывы дзеля пашырэння Хрыстовага вучэння па ўсім свеце знайшлі падтрымку сярод вернікаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу Айчыну, каб панавалі ў ёй спакой і справядлівасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія жывуць у цяжкім граху, каб праз шчыры жаль яны наблізіліся да Божага валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых дабрадзеяў, каб яны няспынна адчувалі блізкасць і любоў Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб пачутае падчас святой Імшы Божае Слова вучыла нас распазнаваць Божую волю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлую Валянціну, таксама ўсіх родных памерлых, каб добры і міласэрны Бог прыняў іх у валадарства нябеснае. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Міласэрны Божа, Ты не адмаўляеш тым, хто ўсю сваю надзею ускладае на Цябе. Учыні, каб наша надзея прынесла шчодры плён. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. 165. Голас анёльскі пастухам сказаў: Бог нарадзіўся, людзям радасць даў. Чым хутчэй усе выбягайце і ў Бэтлеем спяшайце, Збаўцу прывітаць. У стайні дзіцятка чудове ляжыць, і нова зорка ў небе зіхаціць. Бога шчыра шанавалі і, вітаючы, спявалі з радасцю яны. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, прымі ласкава і асвяці гэтыя дары, каб яны сталі для нас сакрамантам збаўлення праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану, Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны, вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавечества нарадзіўся з Панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Моцна Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары ласкаю Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прися в хвале. Вспоминаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, благаслаўлёным Браніславам Маркевічам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус, Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённага дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. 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 Я жаданы Хрыстос нам на свет прыходзіць, ноччу ясным ззянні на зямлю сыходзіць. Цешацца ўсе анёлы, да нябёс іх спеў вясёлы. Глорыя, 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 in excelsis Deo. Пастушкам анёлы абвясцілі чутку, Вэфлееме жыце для стаенкі хутка. Нарадзіўся там Збавіцель, усяго свету Адкупіцель. Глорыя, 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 in excelsis Deo. О нябёсах сілы і пасланцы неба, вы ясней скажыце, што рабіць нам трэба, бо мы ўсе не раз. умее, і ажно ад страху млее. Глория, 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 in excelsis Deo. Вифлеем ідзіце, бо там дзіва дзіўна, ў жолабе спавіты, Божы Сын адзіны. Пакланіцеся як Богу, Ён пашле вам дапамогу. Глория, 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 in excelsis Deo. Як жа зразумелі пастушкі навіну, Віфлеем пабеглі, каб пабачыць Сына. Цуд вялікі там адкрылі, як анёлы гаварылі. Глория, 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 in excelsis Deo. А калі прыбеглі, у здзіўленні сталі, што зышоў з нябёсаў Бог да беднай стайні. Клянчылі прад Богам вечным у абліччы чалавечым. Глория, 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 in excelsis Deo. Laudate Dominum, laudate Dominum, omnes gentes, alleluia. Laudate Dominum, omnes gentes, alleluia. Хваліце Госпада, усе людзі, алілуя. Хваліце Госпада, усе людзі, алілуя. Laudate Dominum, omnes gentes, alleluia. Laudate Dominum, omnes gentes, alleluia. Молімся. Усемагутны Божа, пакорна Цябе просім, учыні, каб, атрымліваючы Тваю жыватворчую ласку, мы заўсёды радаваліся Твайму нябеснаму дару. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Камунікат арцыбіскупа Юзафа Станеўскага на дзень Слова Божага. Ужо шмат я пра яго сказаў, што ў гэтым годзе дэвіз, абраны праз пантыфіката на дзень Слова Божага на тыдзень, з Псальма 119, версет 74 гучыць: «На Слова Тваё спадзяюся». І таксама заахвочвае, мае дарагія, Папа Францішак прыпамінае, што Біблія гэта кніга народа Пана, які слухае яе, пераходзіць ад рассеянасці і падзелаў да адзінства. З дарам малітвы падпісаў арцыбіскуп Юзаф Станеўскі. 28 студзеня ва ўторак успамін святого Тамаша Аквінскага, доктара і прэзбітара, доктара касцёла. 30 студзеня ў чацверг успамін благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча, заснавальніка міхаліцкіх супольнасцяў. Святыя імшы адбудуцца двойчы у 15 і ў 19. 31 студзеня ў пятніцу успамін святого Яна Боско, прэзбітэра. 2 лютага, гэта наступная нядзеля, свята Ахвяравання Пана. Па традыцыі адбудзецца падчас кожнай святой імшы благаслаўленне свечак. Таксама гэта прыпадае дзень кансэкраванага жыцця, таму ў нашых малітвах памятаем аб усіх, хто прысвяціў сваё жыццё службе Богу, асаблівым чынам айцоў міхалітаў і сясцёр дамініканак, працуючых у нашай парафіі. Трываюць калядныя адведзіны, гэта перадусім малітва благаслаўлення, асвячэнне дамоў і кватэр, магчымасць размовы са святаром, запісвацца можна ў святароў у закрыстыі. Старэйшыя асобы і тыя, хто можа, заахвочваем запісвацца ў цягу дня. 2 лютага паводле традыцыі пасля святой імшы а 12 гадзіне адбудзецца фестываль, прысвечаны ўспаміну благаслаўлёнага Браніслава. Заахвочваем да чыннага удзелу. Можна заспяваць калядку, прачытаць вершык на тэму калядкі альбо благаслаўлёнага Маркевіча, а таксама запісацца можна ў закрыстыі або ў гурта Міхаэль. З 21 по 29 студзеня адпраўляецца навенна перад успамінам благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча, заснавальніка нашага ордэна. Адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым Сакраманце кожны дзень ад 14 до 19. Дзякуем за ахвяраванне, за спевы і аправу літургічную, за прыбіранне капліцы, катэхетычнай залы, адснежванне тэрыторыі, а таксама тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілей, хто чакае нарадзін дзяцей, за Глеба Пятра, яго бацькоў і хросных, з нагоды хросту, за ўсіх, хто прымае нас па калядных адведзінах, за дабрадзеяў ахвярадаўцаў, а таксама аб новых дабрадзеях будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці і за нас, даручаючы кожнага паасобку апецы Маці Божай Ружанцовай, Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Добра, што вы ёсць, што прыходзіце, прыміце Божае благаслаўленне, няхай на вас напоўніць сапраўднай радасцю і супакоем. Адразу пасля святой імшы адбудзецца яшчэ навенна да благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча, яна вельмі кароткая. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаслаўляе Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. За нашых блізкіх памерлых, за памерлую Валянціну і родных. Анёл Панскі звеставаў Панне Марыі. І зачала з Духа Святога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вось я, слуга Панская. Няхай мне станецца паводле Твайго слова. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. А Слова сталася целам. І пасялілася між намі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Маліся за нас, Святая Багародзіца. Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся, Усемагутны вечны Божа, просім Цябе, улі ў нашыя сэрцы Тваю ласку, каб мы, пазнаўшы праз анёльскае звеставанне ўцелаўленне Хрыста, Твайго Сына, Праз муку Яго і крыж былі даведзеныя да хвалы ўваскрашэння праз Хрыста, Пана нашага. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Добры Езу наш Пане, Дай ім вечнае спачыванне. Няхай спачываюць у супакоі вечным. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Амэн. Перад успамінам благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча, дзень шосты. У інтэнцыях аб новых святых пакліканнях на службу святарскай, законнай і місійнай. Усемагутны вечны Божа, які учыніў людзей прыладаю Тваёй бясконцай дабрыні, з пакорай Цябе просім аб кананізацыі Твайго слугі благаслаўлёнага Браніслава, святара ў яго клопаце аб збаўленні бліжніх, асабліва пакінутых дзяцей. Праз яго заступніцтва адары нас ласкаю, аб якой мы цяпер не вартыя ў цішыні сэрца просім. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Будзь праслаўлены, усемагутны Божа, за дар абрання благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча. Праз яго Ты паказаў нам шляхі Тваіх прагненняў да кожнага з нас, асабліва вялікую любоў да кожнага чалавека. Дазволь нам, Божа, што звернемся да Цябе словамі, якімі маліўся благаслаўлёны Браніслаў. Дзякую Табе, Ойча Бог усемагутны, што дзеля мяне Сына Свайго Адзінароднага спаслаў на зямлю, які цярпеў за мяне цяжкія мукі і каб да Цябе маліўся за мяне. Амэн. Памолімся ў інтэнцыі святароў, братоў і сясцёр супольнасці святога Арханёла Міхала, каб былі верныя духоўнай ідэі свайго заснавальніка. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, вайны, заразы, барані нас, Божа, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа, мы грэшныя.